Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, интенция этой святой мши наступная. Молимся за померлую Антонину, Федора и Федора семьи Бондарович, Константина и Брониславу, садовничих. Нехай Христос Пан дарить їх радостью життя вечного. Так само в наших молитвах сегодня будем просить подчас этой святой мши про заступництво Найсвятейшей Панны Марии, оздоровления и про заступництво слуги Божьего Фабияна у интенции Антония Бобровского. Теперь просим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли зложить эту Найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу и вам, браты и сестры. Согрешил я вельми, думкою, словом, ужином и заядванием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, что Нехай смилуется над нами Бог усемогутным и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного.
Всемогутный вечный Боже, неспынно узмацняю нас, дзеянне пасхальнага сакраменту, каб тыя, каго ты адрадзіў у святым хросце з дапамогай твоей ласки, принесли богатый плен добрых учинков и досягнули радости життя вечного. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги «Дії апостолів». У тыя дні, калі Савл прыйшоў у Єрусалім, ён спрабаваў далучыцца да вучняў, але ўсе баяліся яго і не верылі, што ён вучань. Тады Барабана ўзяў яго і прывёў да апосталаў і расказаў ім, як у горадзе ён убачыў Пана, і што Пан казаў яму, як у Дамаску адважна прапаведваў і ў імя Езуса. Як разам з імі ён выходзіў і ўваходзіў у Єрусалім і адважна прапаведваў у імя Пана. Размаўляў таксама і спрачаўся з элінастамі, якія хацелі забіць яго. Даведаўшыся пра гэта, браты адвялі яго ў Цэзарыю і паслалі ў Тарс. А касцёл па ўсёй Юдэі, Галілеі і Самарыі меў спакой. Развітаўся і жыў у боязлі перад Панам і напаўся суцяшэннем Святога Духа. Гэта Слова Божае. Прославлю на великим сходе. Тебе, Пане, я прославлю на великим сходе. Виконай обетование перед теми, кто боится Его. Нехай споживают бедные и насыщаются. Нехай хвалять Бога тыя, хто Його шукає. Нехай серце їхнє живуть навіки. Тебе, Пане, я прославлю на великим сходе. Успомнять и навернуться до Пана все межи земли, и поклонятся перед Тобою усе племенные язычников. Только Ему будут поклоняться все, кто спить у земли, перед Его обличием упадут усе, кто обертается у пыл. Але душа моя будет жить для Его. Тебе, Пане, я прославлю на великим сходе. Потомство мое будет служить Ему. Наступному поколению будут рассказывать про Пана и обвестить Его справедливость народу, який народится. Это учинил Пан. Тебе, Пане, я прославлю на великим сходе. Читання першого послання святого апостола Яна. Дети, не будем же любить словом ці мовою, але учинком и правдою. И по гэтым познаем, что мы от правды.
і спокоим перед Им наши сердца. Бо коли сердце наше осуджая нас, то Бог больше за сердце наше и ведая усё. Умилованные, коли сердце наше не осуджая нас, то мы маем отвагу перед Богом. Аб чым не попросім, атрымаем ад Яго, бо захоўваем запаведзі Ягоныя і робім тое, што Яму падабаецца. А запаведь Яго такая, каб мы верылі ў імя Сына Яго, Езуса Христа, і любілі адзін аднаго, як Ён загадаў нам. І хто захоўвае запаведзі Ягоныя, той жыве ў Богу, а Бог у ім. І па духу, якога даў нам, мы даведаемся, што Ён жыве ў нас. Гэта Слово Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Заставайтесь во мне, а я в вас, скажа пан. Хто застається во мне, той приносить багатий плон. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час Єсус сказав своїм вучням: «Я сапраўдная виноградная лоза, а Отец мой виноградар. Кожную галинку ува мне, якая не приносить плоду, Ён адразае, і кожную, якая дае плод, Ён очищає, каб давала яшчэ больш плодов. Ви ўжо чистыя, дякуючи слову, якое я сказав вам. Заставайтеся ува мне, а я у вас. Як галинка не може принести плоду сама з сябе, калі не застанецца ў виноградной лозе, так і вы, калі не будете ува мне. Я виноградная лоза, вы галины. Хто застаецца ува мне, я ў ім, той приносить багаты плон, бо без мяне нічога не можете зрабіць. Хто не застаецца ува мне, будзе выкінуты вон, як галіна, і засохне. І збіраюць іх, і кідаюць у агонь, і яна згарае. Калі будзеце ўва мне, і словы мае ў вас будуць, прасіце, чаго захочаце, астанецца вам. Гэтым уславіцца Отец мой, калі вы прынесеце багаты плон і станеце маімі вучнямі». Гэта слова Пана. Сядьце, калі ласка, дарагія браты і сёстры. У молитве, якая называецца «Калекта», на пачатку святой імшы вы чулі, дзе гаварылася пра тое, каб Пан Бог нам благаславіў, каб мы плён хросту нашага святога прынеслі ў сваіх добрых учынках. Паважаныя, мы ведаем, што Пан Бог, ствараючы чалавека, стварыў яго на свой вобраз і падабенства. Я гаварыў пра гэта ўжо некалькі разоў, і што чалавек мае свае корні ў Богу. І калі чалавек адлучаецца ад Бога, чалавек у сваім чалавецтве можа згінуць. Застаецца некае падобие чалавека, бо без Бога не можа існаваць чалавек. Гэта па-першае. Бачым, сёння Христос гаворыць на тых, хто паверыў, хто пахрысціўся. Вы праз хрост ачышчаецеся і становіцеся падобна галінкам, якія з'яднаныя з винограднай лозой, з дрэвам самым виноградным. І дзякуючы гэтаму з'яднанню вы можаце жыць. Але гэта не значыць, што вы прыносіце плён. Як падчас хросту бацькі
бацькі прысягаюць і гавораць, што дадуць дзіцятку, выхаваюць дзіцятка ў веры і навучаць выконваць Божыя запаведзі. Гэта значыць, яны навучаць прыносіць плён веры ў Езуса Хрыста, навучаць браць неабходны сок жыватворчы, які ідзе з гэтай вінаграднай лазы, дарагія браты і сёстры. Вось вельмі важная з'ява вось гэтая. То есть вера. Вера гэта значыць твои адносіны з Богом, як ты адносішся з Богом. Вера дасягаецца толькі праз Божую ласку, мы можам так сказаць. Вера дасягаецца праз пазнанне Езуса Хрыста. То есть калі мы чытаем Святое Пісанне, вера вось такім чынам дасягаецца. Іншай магчымасці пазнаць веры у нас няма. Мы не можам пазнаць веры, дарагія браты і сёстры, калі мы не кантактуем аніякім чынам са Святым Пісаннем. Іншага спосабу пазнання веры папросту няма. Нават тое, што ў нас было, як Христос гаворыць неаднаразова пра тых слуг, якія непрадбачныя, пра слугаў, якія недобрыя, яны могуць усё страціць. Усё страціць нават тое, што здабылі праз Божую ласку, праз нейкія словы, якія былі сказаны ім калісьці бацькамі ці дзядуля і бабуля, але калі не пазнаюць Бога, яны нічога не знаюць. І вельмі сумна глядзець на такіх людзей, пра якіх нават спытаешся найпрасцейшых рэчаў пазнанні веры у чалавека адсутнічае. Найпрасцейшыя рэчы не ведаюць нават, што Бог у Троіцы адзіны, а Ацец і Сын і Дух Святы. Не ведаюць гэта абсалютна, бо ім гэта не цікава. А калісьці спаткаюць гэтага Бога, калісьці стануць перад Божым тронам, гэта абавязкова. Па-другое, таксама, дарагія браты і сёстры, з веры вынікаюць таксама нашыя паводзіны. Падчас Святого Хресту бацькі абяцаюць, што навучаць выконваць дзіцятка Божыя запаведзі, а Божыя запаведзі гэта паводзіны чалавека. Гэта плод, які павінна гэта галінка прыносіць, бо яна тады, гэтая галінка ачышчаецца, каб давала яшчэ большы плён. Поэтому, дарагія браты і сёстры, мы павінны быць вельмі моцна уважлівымі і трываць пры Езусе Хрысце. Христос кажа гэта сваім вучням, кажа гэта таксама кожнаму з нас, і мне, і вам. Усім гаворыць, што ён вінаградная лаза, вы галіны. Хто застаецца ва мне, я ў ім, той прыносіць багаты плён. Без мяне нічога не можаце зрабіць. Без Езуса Хрыста, у імя Езуса Хрыста мы робім. Паглядзіце, таксама гэты сок жыватворчы напаўняе нас праз святыя сакраменты, бо Христос, касцёл, што такое касцёл? Касцёл – гэта містычнае цела Езуса Хрыста. І калі мы належым да касцёла, мы аўтаматычна атрымоўваем тыя неабходныя ласкі, якія так нам патрэбныя, каб быць моцнымі перад гэтым светам, каб быць моцнымі ў веры. Бо тут памнажаем мы сваю веру, бо тут мы стараемся лепей, глыбей зразумець, як трэба сябе паводзіць, бо тут мы прынимаем сакраменты аздараўлення, нават аздараўляемся. Христос праз касцёл выконвае нашыя просьбы ўсе, бо тут мы атрымоўваем і сакрамент адпушчэння грахоў мы атрымоўваем, но тут мы атрымоўваем найсвяцейшы сакрамент, які вядзе нас да жыцця вечнага. Хто спажывае маё цела, п'е маю кроў, мае жыццё вечнае, кажа Езус Христос. Хто не мае жыцця вечнага. Тут мы вучымся жыць дастойна як чалавеку, дарагія браты і сёстры. Гэта важна для нас. Гэта важна зразумець. Прасіць, кажа Христос, прасіце Духа Божага, калі вы нешта зразумееце альбо не ведаеце, чаго чыніць і як чыніць. У нашай веры прасіце, маліце Духа Святога, а Ён усяму гэтаму навучыць. Бачым апосталы, якія пасля воскрашэння былі разгублены, не ведалі, што рабіць, не ведалі, куды падацца, што знайсці, як кажуць, як знайсці тую, як вярнуць веру ў Езуса Хрыста. Яны яшчэ не разумелі, што павінна ўсё гэта адбыцца. Бачым, Дух Святы, які прыходзіць да апосталаў, які напаўняе сабою, і, дзякуючы яму, яны разумеюць, што? Разумеюць
усё сказанное про Иисуса, усякое Писание. Поэтому мы перед тем не будем говорить, что мы не разумеем Святое Писание, не разумеем, что пишется, але просим Духа Святого, каб Дух Святый нас наполнил, каб мы лепей и глубей зразумели, что нам Бог хочет сказать про Иисуса Христа. Коли будете во мне, а словы мои у вас будут, просите, чего захочется, останется вам. Это важно, что Христос говорит, что словы мои у вас будут, словы мои. Коли мы не читаем Писание, нема у нас слов Иисуса Христа. У нас мы промовляем словы Христа, мы наполняемся словами Христа. И поэтому всякое зло отходит, и немає ничего супольного с нами. Это повинны памятать, дорогие. И уславится Отец мой, коли вы принесете богатый плен. Уславится Отец мой, и вы станете учнями моими. Это миссия, на якую мы посланные, як охрещенные, як наполненные Словом Иисуса Христа, наполненные верой. А так само разумеем, як гэтую веру, як гэтай верой користаться в нашем штоденном житті, мы виконуємо миссию дадену Христа. Мы обвещаем Божие Слово, обвещаем себе, єднаючись с Богом, праз нашу молитву, обвещаем другому человеку, коли повчаем его и говорим, что треба робить, а что не треба робить. Например, коли у семьи батьки не моляться с детьми, як дети познают Христа, а ніяк, поважаные. Ніяк абсолютно не познают Христа. Штоденная молитва допоможе познать словы Христа, словы молитвы Христа, яким Он сам, Христос нас научил, молитва «Отче наш». И некоторые могут сказать, а вось Он разумея, не разумея. Поважаные, коли мы с дитятком молимся с детинства, усялякую мову гэтае дитятка зразумея. Усялякую мову, он разумея мову матки, з якой он говорится, так само мову молитвы зразумея дитятка. Поэтому только треба молиться. И это важно познать, это важно ведать. Важная молитва, коли штоденно, хотя бы вечером, нават коли маленькая дитятка, мы сядем и подойдем до его ложечка и помолимся с ним. Ойче наш, Вітай Марія, хвала Отцу, нават 3 гэтыя молитвы за месяц дитятка, еще мама не будет говорить, а молитвы будет ведать. А сегодня, поважанные, коли я благословляю семьи, приходят дети, яким по 10, 12, 13 год, они ніводної молитвы не ведают. Куды это годится? Як так? Якое можем мы говорить життя християнське може бути у сім'ї, коли дитя нічого не ведає? Телефон добре ведає, все, що в телефоні, як з телефоном поводить себе дитятка, добре ведає. Это як факт, поважаные. Нават часами приходите до костела, и десять там около куточку, тихенько, не слухают молитву, не хочут сконцентрироваться на єднанні с Богом, але хотя бы поглядеть у телефон, что там, как будто конец света отбудется, как человек не гляня у телефон. Конца света не будет. Сколько людей гине из-за этого телефона на разных здареннях, дорожно-транспортных особливо, бо телефон, бо тое. Поважаны, будьте уважливы гэта. Будьте уважливы, будьте сконцентрованы в нашем житті, на нашей вере сконцентрованные, на штоденности сконцентрованные. Бо от гэтага залежить и ваша не только вера, ваша штоденность, ваше життя, ваши поводины, виконання Божьих заповедей так само. Не только от гэтага, але вогуле, дорогие браты и сестры, наше життя повинно быть сконцентровано на тим, чого ми хочемо від життя. Бо часами чоловік сам не ведає, чого хоче від життя. Чому не ведає, чого хоче? Бо не вміє дякувати Богу за штоденность свою. Поэтому вучимся и дякувати Богу за то, что маем на сегодня. Дякувати Богу вучимся, что Бог будет нам благословить и вечером, и завтра так само. Просим Бога для этого. Але так само перепросить Бога за те недоречности, які ми, може, зробили у прошлости. Перепросить Бога за то, что, може, не так добре атрымалася, але і подякувати за все добро, что мы от Его атрымовывали. Амен.
Вызнаем нашу веру, веру в единого Бога, Отца Всемогутного, да Бога, який поєднав нас з собою у своїм милованим Сині Єсусі Христе, узнесем з удячністю супольні молитви. Молимся за святы касцёл, Христовое тело, каб усе яго вызнаўцы імкнуліся да святасці. Цябе просім. Молимся за біскупаў нашай краіны, каб іх пастырскія ініцыятывы служылі на карысць усяму народу. Цябе просім. Молимся аб еднасці і згодзе паміж народамі, каб спакой, які дае нам Збаўца, запанаваў у сэрцах усіх людзей. Цябе просім. Молимся за людзей, якія празмерна клапоцяцца аб сваім дабрабыце, каб яны ўмелі згаджацца з Божай воляй. Цябе просім. Молимся за людзей, якіх дакарае сумленне, каб яны знайшлі спакой у сакраменце пакаяння і паяднання. Цябе просім. Молимся за нас, тут прысутных, каб удзел у святой імшы паглыбляў нашу еднасць з Богам і людзьмі. Цябе просім. Прошу всемогутного Бога за померлых, за яких складаем эту найсвятейшую Евхаристию, Антонину, Федора, усіх померлых сім'ї Бандарович, померлых Константина і Браніславу, садовничих, нехай обмитые у крові Христа, увойдуть у небесное володарство. Тебе просим. Просим Бога про заступництво Найсвятейшей Панны Марии, слуги Божия отца Фабиана, об оздоровлении и об здоровье и потребных ласках для Антония Бобровского. Тебе просим. Святла Духа Святого для тих людей, моцы Духа Святого для тих людей, от кого залежить спинение воинов. Прошу особливым чином об худшейшем спинении войны в Украине. Дух Святый, приди и наполни всех тих людей, каб яны зразумели, что от их треба, что от их потребуется робить. Тебе просим. Молю и прошу Пана Бога за всех несправедливо осудженных. Нехай Бог дасть им силы, моцы вытрывать несправедливость, якая приносит великий боль до сердца кожного человека. Я так само молюся за тих людей, які чинять несправедливость и словом, и друком,
а таксама і ўчынкамі, але таксама і думкамі. Няхай зразумеюць, што яны робяць вялікае зло другому чалавеку і звернуцца на добрую дарогу. Цябе просім. Малю Пана Бога Усемагутнага і прашу за ўсіх ахвярадаўцаў нашага касцёла, будаўніцтва нашага касцёла і вось тых спраў, якія мы зараз робім, каб не толькі па прыгожванню, але да завяршэння нашага будаўнічых працаў. Няхай Пан Бог благаслаўляе нашым ахвярадаўцам. Малюся таксама за ўсіх, хто ахвяроўваў свае сродкі на аднаўленне вось гэтага абраза, якога вы бачым, які новы абраз у небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Няхай Бог благаслаўляе іх, няхай Пан Бог дасць святло Духа Святога тым рэстаўратарам, якія працавалі над гэтым, яшчэ таксама працуюць і шмат чыняць добра, каб аднавіць нашу культуру, нашу традыцыю, нашу, можам сказаць, нешта, што датычыць нашай веры, веры каталіцкай, хрысціянскай на нашай зямлі. Гэта вельмі важна, аднаўленне традыцыі. Няхай Пан Бог благаслаўляе ім. Малюся за ўсіх, хто працуе пры нашай парафіі, дапамагае нам таксама. Прашу Божага благаслаўлення для тых, хто і абкашваў нам газоны, пану Івану Лемешу, няхай Бог благаслаўляе. І іншым, якія прыходзяць, каб дапамагчы, і тым людзям, якія прыходзілі дапамагчы таксама завесіць гэты абраз. Група мужчын прыйшлі, дапамаглі паставіць лясы. Вось, няхай Пан Бог рыштаванні, няхай Пан Бог ім таксама благаслаўляе і завесілі вось гэты абраз. Хоць ён часова, мы яшчэ будзем рабіць алтар, упрыгожваць гэта ўсё. Няхай Бог благаслаўляе. Цябе просім. Божа, Ты праз смерцю васкрасення свайго Сына заключыў запавет з чалавецтвам. Выслухай нашыя малітвы і кіруй намі, каб нашыя ўчынкі заўсёды былі згодныя з верай, якую мы вызнаём праз Хрыста Пана нашага. Амен. Сядайце, калі ласка. Христос Папа, ставши з гробу, алілюя, алілюя, радость дав свою народу, алілюя, алілюя, дав життя без шкода. Моліцеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай. Боже, Ти праз цудоўны абмен дароў, які адбываецца. У гэтай ахвяры робіш нас удзельнікамі Твайго боства. Учыні, каб мы, спазнаўшы Тваю праўду, паслядоўна кіраваліся ёю ў нашых учынках. Праз Хрыста Пана нашага.
Пан з вами. І з духом Твоїм. Угору серце. Возносим і Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Заправды годно это и справедливо, слушно и избавенно. Каб мы Тебе, Пане, завсёды славили, а особливо у гэты час больш урачыста обвяшчали Твою хвалу. Калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха, і Он перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне, і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы няспынна, склікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутний, неба и земля, полная хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святым, і справедливо хвалить Тебе ўсё Твое стварэнне, бо пра Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа. Дзейсною моцою Духа Святого Ты ўсё жыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой. Каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа покорно молим Тебе, Пане, освяти моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб, і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта. Дзеля адпушчэння грахоў гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего Христа хвали. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўленым. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе.
Няхай Ён сам учыніць нас вечным даром для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыяй, са святым Юзефам і яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мученикамі, са святымі арханёламі Михалом, Рафалом і Габрыэлем, са святым Казімірам і благословленым айцом нашим Фабіянам, і усімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Тваім папам нашим Францішкам, біскупам нашим Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивый да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О, добры Ойче, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, наших памерлых братоў і сясцёр і усіх, хто ў ласцы Тваей адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваей хвале. Праз Христа, Пана наша, праз якого даруеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче, всемогутны ў єдності Духа Святого, уся пашана і хвала праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и мы з'являемся, тому осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху и захованы от усяляка неспокою. Чекали исполнения счастливой надеи, престя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мощь, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, дарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Ранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Ранку
Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоною. Пане, я не вартий, каб ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Паважаныя, хвілінка ўвагу. Калі хто прыходзіць да камуніі, асабліва з дзяцей, і не прымае святой камуніі, але толькі на благаслаўленне, я вельмі прашу трымаць вось так пальчык. Я вас вельмі прашу, бо калі толькі для благаслаўлення, так трымаць пальчык. А камунію ходзіць, трэба паспавядацца, і тады толькі можа чалавек прынимаць камунію. Калі ласка, песня. Пану воскрес Иисус живи, сяй промнями ночь. Я не помру, буду жить, Бог показал свою моц. Христа промою Пана, правовайся прозряє. Стань вам предом даром Его, Богом сваляймо все. Подякувана Ему за вечную Его ласку. Сегодня наш Бог возрос, и ночь променяем бляска. Дяковать Пану хочу и благословлять Его имя. Иисус мой Пан и Бог пришел на меня избавитель. Пану воскрес Иисус живи, сяет промнями ночь. Я не помру, буду жить, Бог показал свою моц. Христа промою Пана, кабывайся прозряє. Стань вам предом даром Его, Богом сваляймо всіх. Любим Христа Пана, чим довериться ладный. Пан моя моць і песня, днем потримала впадку. Больше не буду бояться, что может смерть мне учинить. Страх свой забуду и Пану, им заспеваю хвалы. Пану воскрес Иисус живи, сяе промнями ночь. Я не помру, буду жить, Бог показал свою моц. Христа промою Пана, кабывайся прозряє.
Помолимся. Просим Тебе, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, який Ты узмацнив найсвятейшим сакраментом и ученик об'єн, покинувши старую греховність, перейшов до нового життя у цнотах. Праз Христа Пана нашого. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні. Дорогі брати і сестри, ксьонз Юзеф Серпійка, який проводив реколекції, щиро дякує нам за ваші ахірування, які ви зібрали під час реколекції, як наш такий дар, як наш елемозина, чи як наш такий, можемо сказати, ялмужна наша для парафії біднішої на усходній частині Білорусі, у Бялинічах, на костьол, нехай Пан Бог просить Божого благословення і дякує. Ахіровані під час реколекцій і ялмужни склали 3247 рублей, 120 доларів, 50 євро. Вони в більшій частині використані як оплата за огравання парафіальної каплиці у минулому оцепляльному сезоні, а так само оплата за електроенергію і видатки комунальні, зв'язані з утриманням каплиці. І так само закуплені були некоторі речі для потребів парафіальних. З удячною молитвою за вас, ксьонз Юзеф Серпійка. Він дякує нам, і ми так само дякуємо, що він написав таке письмо подяку. Це вельми добре. Я думаю, що в будущем ми так само ще колись, може на пришлый год, сколько зможемо, можемо зібрати, допомогти у цій справі. Але це така будучиня. 29 красовика, понеділок, свято Святої Катерини Сієнської, панни і доктора Костьола, опікунки Європи. У авторок 30-го успомін Святого Пія V, Папи. 1 мая, середа, ми відзначаємо свято Святого Юзефа Рамесника. 2 мая, четвер, успомін Святого Атаназія, біскупа і доктора Костьола. І 3 мая, п'ятниця, свято святих Філіпа і Якуба, апостолів. Святая мша у понеділок, п'ятницю і суботу о 19 годині, у авторок середу і четвер у 9 годин раніці. У неділю, як завсёды. У авторок 30 красовика з пастирськими навідуваннями буду у Старим Свержні. У авторок от 16 години. Ад 16 години. У середу 1 мая, так як це вихідний день, от 14 години будуть пастирські навідування. Розпочну Мархачовщина, Халаїмовщина і Вишня-Вец, а затим Залужжа, Козейки і Скоморожки. 3 мая буду з навідуваннями от 16 години у Любковщині. І на гэтым наведванні ўсе закончацца. Дарагія браты і сёстры, цяпер у касцёле велікодны перыяд, час вельмі важнай споведзі, якая называецца Велікодная споведь. Споведь, якая запісана ў прыказаннях касцёльных. Каб узгадаць, што такое грэх. Грэх – это добровольнае і свядомае парушэнне прыказанняў Божых і наказаў касцёльных. У нас 10 приказаний Божих, 5 наказов костельных, сярод яких есть, что принаймні споведаться в часе Великодня, принаймні раз у год споведаться и в часе Великодным принимать святую коммунию. То есть споведь и коммуния у Великодный час. Час Великодный распочинается от попельной середы, заканчивается неделей Святой Троицы. То есть амаль
гэта выходзіць каля 100 дзён. Поэтому за гэты час магчымасць паспавядацца хоць адзін раз вельмі і вельмі важная магчымасць. Для кожнага верніка хрысціяніна-католіка. То есть час велікоднай споведзі ніхто не мае права прапусціць. Ніхто не мае права прапусціць. Час велікоднай споведзі. Это не то, что я хачу летом, хачу на Божие нараджэнне паспавядаюся, і мне гэта дастаткова. Час велікоднай споведзі пад грахом. Пад грахом. Поэтому мы павінны усвядоміць тых, хто так не думае, тых, хто у касцёл ходзіць, яны стараюцца спавядацца, а тых, хто дома ці кажуць, што хворыя не могуць, ксёндз ёсць, машына ёсць, ксёндз пад'едзе, паспавядае. Гэта не праблема. Праблема гэта калі чалавек лянуецца, не хоча збавіцца, што зробіш. Дастаткова аднаго цяжкага граха, каб прамінуць радасці нябесныя. Каб прамінуць радасці нябесныя. Гэта мы павінны таксама усвядомліваць. Стараемся трываць у веры. Поэтому постараемся задбаць пра гэта сваіх родных, блізкіх, бо калі мы занядбаем родных, блізкіх, а мелі магчымасць ім узгадаць пра споведь, а не захацелі ўзгадаць, палянаваліся, пабаяліся, пасароміліся ці яшчэ што-небудзь, гэта будзе таксама нам, як саўдзельнікам граха, тоже таксама. То есть занядбанне мы зрабілі занядбанне, былі саўдзельнікамі, то есть не хацелі, каб чалавек спавядаўся, не хацелі, каб чалавек збавіўся, значыць, ішлі даволі так, мелі грэшныя намеры, моцна грэшныя. Хачу падзякаваць вам усім за ахвярную працу на упарадкаванню касцёла, за ваши ахвяраванні. Дарагія браты і сёстры, я так заўважыў, што многа на патрэбы касцёла, асабліва на будаўніцтва зменшылася, поэтому у нас часамі нават недастаткова сродкаў, каб аплаціць тыя працы, якія мы робім па будаўніцтве нашага касцёла. Я вельмі ўдзячны, што хто афяроўваецца, стараецца, дбае пра, каб завяршыць будаўніцтва. Працы яшчэ вельмі многа, а знаружы касцёла яшчэ многа. Поэтому мы паціхоньку ўсё робім, але хаця бы аплаціць тое паціхоньку, як кажуць, тое, што мала, што мы робім. І гэта я вельмі буду ўдзячны, калі хаця бы настолькі. Гэта мала, гэта 10, хаця бы 800 рублей якіх-небудзь, так, 500-800 рублей у тыдзень гэтага хватае, таму што трэба і закупіць, напрыклад, краску купіць трэба, 2 вядры купіць по 10 кілаграм, тое, што падакрашваць, гэта вось уже, пожалуйста, 600-700 рублей нема. І кажуць, рабі, што хочаш. Не, я гэта просто, каб ведалі, што гэта ёсць такое, поэтому я вельмі ўдзячны за вашу дапамогу, і мы стараемся, каб дастаткова нам было. Кансекрацыя касцёла, я размаўляў з біскупам, кансекрацыя касцёла адбудзецца ў жніўні месяцы, якога яшчэ мы канкрэтна падумаем. Я хочу падзякаваць таксама за гэты абраз. Знаеце, маленькая гісторыя гэтага абраза, я раскажу вам. Хоць я ўжо расказваў неаднаразова, але выйшла цікава. Гэты абраз быў знойдзены. Ён ляжаў, проста, можа, ніхто не заўважаў яго ці не звяртаў увагу, у капліцы у дзераўной на могілках. Стаяў пры стенцы, адкульсьці прывезены, то есть стаяў так, як служыў, як смецце, там нават ён быў парваны, нават нехта мяцёлку хаваў у сярэдзіне, мы калі прывезлі, знайшлі там у гэтым абразе. Ён быў замаляваны, там замазаны, запэцканы, парваны моцна. Аказалася, што ў дзераўной гэтага абраза не было ніколі ў касцёле. Мы праверылі, у нас есть архіўныя дакументы, дзе есть інвентары, з 17, 18, 19 веков. Гэты абраз у дзераўной у касцёле не фігуруе. Гэты абраз быў з іншага касцёла. Найбліжэйшы касцёл, дзе знаходзіўся падобны абраз, гэта былі налібокі. І магчымасць, што гэта налібоцкі абраз, гэта, я не ведаю, это некі цуд Божы,
Таму што мы ведаем, што ў Налібоках быў драўляны вялізны касцёл, дзе зараз сёння знаходзіцца каменны, побач стаяў, ён згарэў у 43-м годзе, яго спалілі. І па апісаннях я прасіў, можа хто знае, можа хто мае фатаграфію унутраную касцёла гэтага старога, я прашу, можа хто случайна знайдзе, я быў бы вельмі ўдзячны. Гэта нам развяжа ўсю сітуацыю. Па апісаннях ён вельмі падобны да таго, што было ў Налібоках у касцёле. Вельмі падобны. Нават тое, што там была карона, і на гэтым абразе на палатне былі, у тым месцы, дзе была карона, якраз былі такія дзіркі спецыяльныя, каб замацаваць карону на гэтым абразе, на абразе гэтым. То есть усё паказвае, што гэта адтуль, але як яго і хто яго выратаваў з касцёла, вось тут паўстае пытанне. Вы паглядзіце на велькасць гэтага абраза і падумайце, што ён быў налеплены на доску дубовую, такой велічыны, сантиметраў 3 гэта доска была, калі не больш. Сколькі кілаграм мы яго цягнулі, чалавек 5-6, каб зацягнуць, выгрузіць з машыны. А яшчэ рама дубовая была, і рама захавалася. Гэты абраз больш-менш з 1700, 1700, першая палова 18 стагоддзя гэты абраз. Яму гэта 700, 2000, больш як 300 гадоў. Это вельмі стары абраз. Я назваў гэты абраз Налібокская Мадонна. Так, вельмі прыгожа. Это вельмі прыгожы абраз. Ён вельмі ценны. Відаць, што маляваў вялікі артыст, вялікі художнік. Гэта есть, бываюць розныя, але гэты абраз намаляваны вялікім мастаком. І мы найдзем, дастаткова многа засталося всякіх гістарычных весткаў, асабліва з 18 стагоддзя. Нашлі мы фабіянаўскі абраз, найдзем і тое, все найдзем. Нема праблемы. Главное, кто ищет, тот всегда найдет. Чтобы не искал, чи хорошее, чи плохое. Хочешь нарваться на проблемы, найдешь. Не хочешь на добро, тоже найдешь. Там, поэтому... Вось, каб вы ведалі, што гэта цікавы, мы будзем рабіць яшчэ драўляную, вельмі прыгожую, дагаварыліся, от на кшталт гэтага алтар, будзе вельмі прыгожы, велькі драўляны, гэты абраз паднімецца, размесціцца вельмі добра, будзе відаць. Крыж той не ўлазіць, чуть-чуть мы яго знімем, паставім у бочны, таму што там троху абраз, я не разлічваў, што ён аж так вялікі, і не меркаваў пра гэта. То есть будзем рабіць, і майстры ўжо ўзяліся за працу. Конечно, будзем сродкі шукаць на гэта ўсяго, хаця бы так трэба купіць скуп этого самага дуба сухога. Вось это, кошт такі больш-менш, чуть больш як $1000 стоіць, але найдзем, пастараемся сродкі найсці, каб это ўсё пусціць у працу, каб гэта пашло працаваць усё. Бо неяк гэта такі ценны абраз для нас, для нашых краінаў, для Стаўпеччыны. Вось, і поэтому гэта наша спадчына. Гэта, як і я гаварыў, цуд стаўпецкі фабіян, а гэта цуд Стаўпеччыны, што мы аднавілі гэты абраз. Толькі заўсёды ў мяне стае пытанне, калі так здарылася ў Налібоках, якім цудам гэты абраз апынуўся у капліцы. Можа, я думаю, што вернікі ведалі, што будзе бяда, прадчувалі, што будзе бяда, і уратавалі гэты абраз, і быў так ценны гэты абраз. Можа так, а можа дзе адкуль з другога месца. Але мы яго там нашлі. І мы яго уратавалі. І гэта лічыцца, понимаете? Гэта увойдзе не толькі ў гісторыю, але гэта увойдзе ў культуру, я думаю, з часам культурную спадчыну нашай бацькаўшчыны. Няхай Бог благаслаўляе ўсім, хто дапамагаў мне ў гэтым, і таксама майстроў. Майстар вельмі добра зрабіў гэты абраз. Вы яго ведаеце, он нам, помніце, падараваў вось гэты абраз, той хлопчык такі малады. Ён вельмі добра зрабіў. Ён працуе рэстаўратарам у Нацыянальным музеі, па гэтаму тоже вялікі спецыяліст. Няхай Бог яму благаслаўляе. Вось гэта коротка. Таксама выезд
у Буцлаў, дзе 20-месны аўтобус, кошт паездкі 30 рублёў. Я не ведаю, чи яшчэ ёсць месца запісацца. Выезд у 7 гадзін раніцы 1 числа. У Ларку ёсць таксама часопісы, калі ласка, набываем Аве Марыя, Наша вера, Дыялог і іншая каталіцкая літаратура. Вось гэта так коротко хацелася бы вам сказаць. Ну, яшчэ, як кажуць, это самае, яшчэ як пажывём, папрацуем разам, яшчэ многа чого мы тут адкрыем, я думаю, выкапаем, найдзем, дастанем. Гэта у мяне так троху гэтых планаў ёсць, але думаю, што будзе цікавага. Зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай вас благословляє Бог усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. До Михайла молилися чи ні? Олеся. Ну, тоді до Фабіяна давай.